Начоўка з дзяўчаткамі і нашым сябрам геем Райанам. Гэта Райан. І дзяўчаты ані гадкі не маюць, што ён натурал, які прыкідваецца геем. Дзеля начоўкі мне давялося ахвяраваць сваёй годнасцю, але гэта цана, якую я гатовы заплаціць. Райан, дапаможаш мне з асаблівымі здымкамі для майго бойфренда? А расолька іх, ага? Ух, ёх ты ж, яму спадабаецца. А табе сколь ведаць? Просто думаю. Дзяўчаты і не здагадваюцца, але такія гульні могуць зайсці занадта далёка. Пастаў яшчэ! Новы альбом ляйбонікаў? Так! Але мы слухалі яго ўжо 6 сраных разоў запар. Яшчэ! Бедалага. Такія моманты нялёгкія, але яны таго вартыя. Бо сёння яны святкуюць дзень народзінаў свайго сябра гея. І гэтая вечарына будзе ідэальнай. Для натурала. Мы запланавалі ўсё менавіта так, як ты захацеў. Будуць толькі дзяўчаты? Так, мужики, нам тут не трэба. Будзем граць у покер на распрананне? Так, бо покер я просто абажаю. О, а гэта мусіць быць стрыптыз, які ты заказваў. Ой-ой. Гэта вы заказвалі піцу з вялікай каўбаскай. Магчыма, адбылося непаразуменне наконт стрыптызу.